Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Сёння у нас у гасцях музыкант, кампазітар, выканаўца, спявак. Ну, это, в прынцыпе, выканаўца і ёсць. Тым не менш, проста кажучы, Пётр Клюеў. Добрый день, Пётр. Вітаю вас, прывітанне. Пётр, давайте я пачну, может быть, вернуся до свайго традыцыйнага пытання, з якога пачынаў нашу праграму яшчэ 3 гады таму, калі не ведаў сам, вот як тут што пытацца ў людзей, тым не менш разабрацца. А вось вы самі для сябе ці далі адказ, ці знайшлі адказ, і як даўно яго знайшлі, што такое нацыянальная ідэя, што такое нацыя беларуская, ці стварылася яна, да прабачыць мяне Юлія Ляшкевіч за гэтае пытанне. Ось, вогуле, для вас наколькі гэта важнае? Вот маеце адказы на гэтае пытанне? Ну, канешне, казаць, што маю 100% адказ было б дуже, напэўна, так пафасна з майго боку, але улічваючы, што я дуже давяраю свайму уласнаму эмпірычнаму досведу пра тое, што нацыянальная ідэя Беларусі, ну, і я так, як бы, ну, ўжо ўсё прыдумана. Давайте, не, чакайце, пра прыдумана пачакаем яшчэ. А так. Вот на ваш погляд, што такое нацыянальная ідэя? Вікіпедыю, калі адкрыць, канешне, яна там даць шэраг розных тлумачэнняў. Момант вельмі, як бы, важны усіх усходнееўрапейскіх краінаў. Калі мы узгадаем лёс на пачатку 20-го стагоддзя, фактычна, з'явілася Фінляндыя, Эстонія, Латвія, Літува, Беларусь таксама, так, Украінская народная, Беларуская народная рэспубліка. Вось з'явіліся, гэта была вось гэтая такая вясна метафізычная, так, 18-й год, абвяшчаюцца новыя, і Польша незалежнасць атрымоўвае. І вось усе усходнееўрапейскія нацыі, культуры выйшлі на п'едэстал магчымасцяў кіраваць сваёй краінай. Тая самая Чэхія, тую самую Прагу, якая была дуже германізаваная, это ж, напрыклад, ведаеце, так, тое самае было ў Фінляндыі, дуже засілі шведскай культуры. Туве Янс напісала на шведскай мове, як зараз пішуць на расійскай, беларускай. І вось у хвалі гэтага нашай культуры пачалі народнае адраджэнне. Вось, і гэта прадказвае увесь працэс нацыянальнай ідэі. Гэта па сённяшні дзень наш беларускі народ пака выказвае сваё «я» метафізычнае. Мы народ. Вось гэты працэс пачаўся дуже актыўна. Канешне, зачаткі яшчэ канец 19-го стагоддзя паўстання Каліноўскага, але ўжо ў сфармаванай форме мадэрністычнага, часу мадэрну, пачатку 20-го стагоддзя, гэта менавіта гэта такое вось выказванне сваёй адметнасці. Чакайце, калі ўсё ж такі вот вы... Гэта ёсць нацыянальная ідэя. Калі вы параўноўваеце, ну, прыгадваеце тыя часы, калі тая ж самая Фінляндыя, так, тая ж самая Эстонія, уже не кажучы пра Чэхію, адказалі на гэтае пытанне, прынялі гэты адказ «мы народ», так, а беларусы... Мы не змаглі тады перамагчы бальшавіцкую, як бы, гісторыю з усходу. Ну, не атрымалася. Тым больш, тады левыя ідэі былі дуже папулярныя сярод мас інтэлігенцыі у тым ліку, але вялікая колькасць потым зразумела, што пад гэтай маскай скрываецца рознае, таму што людзі, гэта перш за ўсё. І таму вось у гэтым, мне здаецца, праблема. І гэта было скарыстана, як бы, і вельмі не атрымалася нам утрымаць краіну праз тое, што, можа, невялікая колькасць фізычная людзей, якая магла б згуртаваць. І таму, бачыце, мы не былі незалежныя да 39-го году, былі бы як бы СССР частка, і частка ў Польшы, і атрымалася вось такая заміначка. Беларусь яшчэ не прайшла той міжваенны этап, які прайшла там, ну, Латвія, Эстонія, Літува. Ось. Мы такі зараз вось гэта праходзім, уявіце сабе, праз столькі год. А почему? Таму што, ну, відавочна, што кожны арганізм мае свой нейкі, калі параўнаць з арганізмам, ну, узровень, калі ён сузрэў для таго, каб вось адбыліся. У нас, мне здаецца, мая тэорыя, вялікая колькасць рэпрэсій. Калі мы бачым, колькі людзей было забіта ў 30-е гады і колькі загінула праз Другую сусветную,
Сітуацыя ў Беларусі такая, што трапіла туды людзей шмат з іншых частак Савецкага Саюза, якім без розніцы на лёс Беларусі, яе мовы і культуры. Няма сувязі з зямлёй. Гэта паўплывала. І велізарная дэнацыяналізацыя, якую мы перажылі, гэта цуд, што краіна яшчэ існуе. Гэта вялікая радасць, таму што, улічваючы той узровень гвалту, які быў учынены над беларускім народам, то цуд, што ў нас ўсё яшчэ існуе сёння незалежная краіна. Атрымліваецца, што вот толькі зараз мы прыходзім да нейкага там разумення неабходнасці нацыянальнай ідэі. Напэўна, так, гэта моя тэорыя, я магу памыляцца, але тое ж праз тое, што я бачу, мне здаецца, гэта элементарным. У нас проста не было яшчэ магчымасці перажыць гэта. Не атрымоўвалася, так? У кожнага народа свая гісторыя, свой шлях да гэтай вось выказання сваёй адметнасці. І гэта прыгожа. Еўропа, яна вельмі шматнародная. Калі б яна была аднолькавая, гэта было б сумна. Таму прыгожа, што наш народ менавіта добра, што зараз, прынамсі, ён перажывае гэты ўзрост. Мог і раней, але не атрымалася. Абставіны так. А наколькі ўсё ж такі зараз, спрабуючы гэта зразумець, усвядоміць, прыняць, беларусы азіраюцца назад на сваю гісторыю, наколькі для іх Ну, так, важна там ВКЛ, там полацкае княства ці яшчэ што-небудзь? Ці вот мы толькі, вот зараз мы прачнуліся, значыцца, вот маем тое, што маем зараз, і думаем пра будучае. Не, я бачу, хоць я такі рэаліст, які з вельмі... Я хочу, каб рэальнасць абвергла мае нейкія, в пазітыўным сэнсе, мае нейкія прачуцці да таго, што можа быць, але зараз усё ж такі адбыўся, грамадская супольнасць дужа вырасла, людзі, тое, што адбылося за апошні год, гэта проста рывок вельмі моцны, вельмі. І калі ў 2000 нейкім, я вам скажу, можа, там 13-14 марцядзібы памятаю ішлі, дзень волі, і ладзілі нейкую менавіта шэсце, тым ліку мы там акцыі. Нас шло там 500-600 чалавек. А калі я глядзеў у жнівень мінулага году, это было проста неверагодна. Таму, канешне, ўсё ж такі прагрэс ёсць. Выпрабаванні працягваюцца, не так усё лёгка. Але працэс ідзе, фармавання. Наколькі гэты ўсё ж такі працэс, калі мы кажам, адштурхоўваемся менавіта ад гэтых падзеяў, якія пачаліся ў жніўні, наколькі ўсё ж такі ў гэтых працэсах, калі мы ўжо кажам ўсё ж такі пра нацыянальную, беларускую, колькі ў гэтым фармаванні, у гэтай грамадзянскай супольнасці, якая фармуецца, нацыянальнага і беларускага. Таму што ўсё ж такі, пагадзіцеся, да, было прыемна нам усім бачыць, калі бел-чырвона-белае мора ішло па праспекце. Але ж мы ўсе разумеем, што для пераважнай большасці бел-чырвона-белы сцяг, ён быў не нацыянальнай каштоўнасцю, а сімвалам пратэсту. І мова больш для каго, шмат для каго, от з тых, хто выйшаў на пратэсты, было такое стаўленне. Да, я проці Лукашэнкі, но не лезьце ко мне са сваёй беларускай мовай. От ўсё ж такі, колькі ў гэтым фармаванні нацыянальнага і беларускага, ці нам у будучым, у нашым глобальным сусвеце і не трэба? Людзі нікуды не зніклі, як я казаў, што вялікая колькасць людзей фізычна сёння маюць такую генетычную неблізасць да Беларусі, бо он скажа, мой там отец военный, мы приехали там, то есть вот мы поселились, уже военные, что Беларусь, там Беларусь. Ёсць такія ж людзі, так? І іх даволі-такі шмат. Я мяркую, што вось гэты адсотак, ён быў, гэта спадак Савецкага Саюзу, спадчына, якая засталася. Што з гэтымі, як працаваць з гэтымі людзьмі? Я думаю, толькі, это моя тэорыя. Я веру, што любоўю і добрым стасункам. У перспектыве, канешне, мова адзіная дзяржаўная беларуская, але руская як мова зносінаў, калі ласка, калі ты хочаш гэты бланк запоўніць па-расейску, але там па-беларуску. Маеш права. Добрым прыкладам, уласным, негвалтоўным, нармальным контентам, тое, каб беларускамоўнае, чалавек пабачыць, што яно больш інтэлігентнае, яно больш, не то, што інтэлігентнае, выглядае больш, карцінка больш файная, то гэтых людзей атрымоўваецца добрым прыкладам як бы беларусізаваць, я не ведаю, так, больш павагі выхаваць. І мне здаецца толькі такім працэсам. Там, дзе агрэсія, у адказ агрэсія пойдзе яшчэ большая. Таму тут трэба будзе дыпламатычна. Мне здаецца, мы гэта зробім файна, таму што улічваючы, што людзі у нас дужа культурныя, вітрыны мы не б'ем. Атрымаецца, ўсё будзе добра.
Вот Беларусь, за которую вы в прошлом году играли концерты, ну и вообще много чего сделали. Вот когда вы себе представляете эту Беларусь, там она как управляется? Это что такое? Это парламентская республика, это президентская республика, это конституционная монархия. Ну, улічваючы, бачыце, можна глядзець праз спектр гісторыі, прааналізаваць, што мы былі, што мы ёсць, чым мы можам быць. Напэўна, гэта добра было б вынесці, магчыма, на нейкі калоквіум. І мы пра ваше мнение. Я вось так я кажу, маё мненне, што трэба нейкі ў перспектыве, ў будучыні. Напэўна, калоквіум, хоць маё меркаванне было б гэта ўсё ж такі базаваць Беларусь па ідэі 18-го года, БНР. Канцэпцыя зразумелая, таму што шматлікай колькасці цяжка будзе зразумець, што ВКЛ гэта і ёсць Беларусь. І будаваць толькі, гэта безумоўна, гэта ўсё трэба будзе столькі праводзіць інкультурызацыі, працы інфарматыўнай. Не ведаю, у тралейбусах заходзіць чалавек, і там князь Альгерд нарадзіўся, ўжо, каб людзі ведалі, так, ну, спадчыну, што іх адноўваюць, сімвалі, чаму пагоня, таму што вітаўт, гнаць ворагаў. Сувязь, энергетычная сувязь са стагоддзямі. Вельмі глыбокая эмацыйная рэч, якая дапамагае чалавеку перажыць гэтыя шэрыя штодзённыя дні. Гэта нейкая такая рэлігія, нацыянальная ідэя. Так? Это рэч, якая дапамагае псіхалагічна перайсці нейкія праблемы, што ты з'яўляешся часткай адной вялікай сям'і, нечага. І гэта такі працэс, які існуе, і я ўпэўнены, што для мяне гэта база, я так бачу. 18-й год, зразумела, як бы канцэпцыя сцяга і з тэксту. Вось. То есть вы зараз кажаце, вот 18-й год, але для людзей, якія, можа быць, не цікавіліся, гэта устаноўчы сход. Так. Гэта, карацей, ну, я маю на увазе яшчэ пачынаючы з снежня 17-го, ну, і як бы 18-м, калі абвешчана беларуская народная. Ну, я лічу гэта партыкулярнай такой рэчу, якая вызначыла, што у нас ўсё ёсць краіна, мы вызначылі, што мы ёсць. Просто тое, што у нас там не атрымалася вялікай колькасці войскаў і арганізацый, уже каб гэта ўтрымаць, але адна менавіта акт, перш за ўсё. Гэта як у пісанні, так, між Маісеем і Богам спор быў, што Авраам будзе ўжо выратаваны, калі проста паверыць. Тут таксама, то бишь, адбыўся кліч, што краіна, мы народ, у нас ёсць нейкія самаідэнтычнасць. Слухайте, але калі казаць пра устаноўчы сход, то просто вот такой маладой, нованароджанай грамадзянскай супольнасці для гэтага мала. Ўсё ж такі устаноўчы сход, каб гэта што? Гэта цікавасць людзей да палітычнай актыўнасці, да палітычнай адказнасці, да грамадзянскай адказнасці. У беларусаў, якія да гэтага вот нічога такога вот трэба не было з гэтым мелі. працаваць, не паспелі. Занадта Першая сусветная вайна, там хаос еўрапейскі. Ну, бачыце, трэба было так праяўляць больш ініцыятывы. А зараз адкуль яно возьмецца? Вот тое, што праз павагу да сваёй зямлі ўсё ж такі. Людзі любяць Беларусь шчыра. Там вельмі файная. Мы сейчас просто хотим с вами уточнить. Так. Вы когда говорите про Беларусь, ну вот какая она будет, какая она вот показала себя и какой она будет в будущем, вы говорите, что это Беларусь с белорусским языком, Беларусь с... Так, але ў меншасці. Ну, имеется в виду, что там белорусскому языку в этой новой Беларуси будет очень комфортно. Беларускай мове? Да. Ну, безумоўна, конечно, гэта нормальная Беларусь с белорусским вариантом истории, а Беларусь для белорусов. И это, в общем-то, я к тому, что это, в общем, такая экзистенциальная штука. А мы вас спрашиваем про более конкретные вещи, а как это все управляться будет. То есть у вас, вот смотрите, мы как бы вот вы пришли, значит, у вас есть мечты о том, что вот белорусскому языку наконец-то найдется на этой планете место, где белорусскому языку хорошо, в Республике Беларусь. Окей? Значит, историки будут писать историю этого народа для этого народа на основании архивов этого народа. Тоже хорошо. Но вот, а дальше идет куда-то вот как бы мечта. Вот то есть как бы вы представляете себе, вот у нас будет парламент, я разумею, у нас будет президент или прем'єр-міністр. Зараз, мне здаецца, людзі ўжо канчаткова зразумелі. Ну, конечно, яшчэ не ўсе. Я бы прапанаваў адкінуць усё ж такі гэтую канцэпцыю караля, вось, што нехта за нас усё вырашыць. Не лічу, што мы зараз, напэўна, на гэта заслужылі. Улічваючы праз тое, што мы такую памылку ў 94-м выканалі. Вось зараз
сённяшнія падзеі гэта расплата за нігілізм палітычны. І Беларусь войдзе ў гісторыю, што вось што адбудзецца з народам, калі ён не ўдзельнічае ў сваім палітычным жыцці. І таму праз гэта, я ўпэўнены, нам прыйдзецца дужа моцна пагуляць у актыўную палітыку ў парламенце. Парламент, парламентарная адказнасць. Кожны чалавек у сваім пад'ездзе разумее, што ён выбірае мясцовага дэпутата. Ён ведае яго прозвішча, ён ведае яго твар, і ён мусіць зрабіць дарогу файную, праследзіць, каб бюджэт ішоў туды, куды трэба. Усе мусяць быць заангажаваныя ў мікрапалітычнае жыццё. Это вось менавіта гэта. Прынамсі, ведаць свайго дэпутата раённага, які адказвае за бюджэт і гэтак далей. І нам прыйдзецца зараз такімі стаць. Калі не станем, я не ўпэўнены за нашу будучыню. І таму парламенцкая рэспубліка. Будуць праблемы, некаторыя рашэнні, які будуць прымацца дужа доўга. Это праблема дэмакратыі, што пачынаецца гэта галасаванне. А дыктатар гэта можа вырашыць вось так, воля, і ўсё. Ну гэта ён вырашыў. Але гэта скідванне адказнасці, мы ўжо гэта праходзілі. Таму я ўсё ж такі бачу, калі вы спыталі ўжо канкрэтна партыкулярным, як кіраваць краінай, я за парламентарызм прэзідэнцтва захаваць наогул на чацвёртая прадстаўнічая ўлада. Хай чалавек будзе інтэлігентны, нейкі пісьменнік, будзе прыжызаць лентачкі, хадзіць на сустрэчы і быць ездзіць, сустракацца, а прэм'ер-міністр хай працуе з урадам, і там будуць дужа актыўныя дэбаты, мусіць быць прямыя этэры. Это, канешне, будзе шоу-бізнес таксама, таму што... Але гэта будзе файна, гэта нармальны этап дэмакратычны, які Беларусь мусіць прайсці, як гэта яблыка, якое мусіць сазрэць як краіна. Таму толькі бачу такі шлях. То есть, когда вы представляете себе Беларусь будущего, да. Так, это, напевно, там много белорусского языка, там много белорусской истории. Вот. Но при этом каждый белорус, если вот так вот мы подходим на улице к белорусу, взрослому, и спрашиваем его, за кого вы голосуете, вот программа такой-то партии, программа такой-то партии, кто ваш депутат, за которого вы голосовали, с каким депутатом вы ходили навстречу, у него будет развернутый ответ. Вот я голосую, условно говоря, за белорусских либералов, мой депутат, его депутатка, или там какой-то еще третий пол, вот он так выглядит так-то, я с ним встречался 2 недели назад, он мне там... Это такие, подобны на амерыканскі варыянт, калі там оказывается, что сусед не удзельнічае ў нейкім там палітычным жыцці, то на яго коса глядзяць. Люди зараз... Просто как бы, если он не участвует в делах общества... Вау, оказывается, мой голос может мець вагу, і я рэальна магу выбіраць. І людзі будуць, гэта як павысіцца ўзровень актыўнасці, гэта, людзі будуць асэнсоўваць, што за імі адказнасць. А ці хочуць гэтага беларусы? Таму што калі браць усю гісторыю, за беларусаў нехта нешта вырашаў. Лічу, што ў нас, паколькі Беларусь знаходзіцца на стыку візантыйскай цывілізацыі і рымскай цывілізацыі, культуры праваслаўя і каталіцтва, пры гэтым вялікай заўсёды прысутнасці пратэстанцкай культуры, мы нясем такі лёс краіны, як бы біэкзістэнцыю. І нам трэба, гэта неяк несці гэтую ношу. Дужа прыемна ноша. Файна, што у нас ёсць было магдебургскае права, і што наша, дзе скончваецца фактычна Европа, так? То, што ў Расіі ўжо як бы амаль, няма там частка Смаленск, там што. Менавіта таму мы несем гэтую вось такое месца раздзелу, і трэба гэта прыймаць, а мне здаецца, ўсё ж такі больш за палову будзе больш заўсёды проеўрапейскіх поглядаў. Усё ж такі генетычна, там, горадня, магдебургскае права 1499 год. Мне здаецца, гэты момант генетычна пераможа, гэты савок, які ўсё ж такі за 70 год трошкі і здамінуе праеўрапейскі ўлад і асэнсаванне, што, мы еўрапейская культура і да азіяцкай культуры з павагай, ніякіх, все культуры маюць раўнавартасную увагу, але мы як бы, гэта больш нам блізка, напэўна, генетычна. Я правильно понимаю, что вот и учебники истории, которые будут писаться, они, скорее всего, будут не про королей. Переписываться, так? Да. Не, жартую, да? Они, скорее всего, будут не про королей, а про права. То есть, как бы, главным героем учебника истории в Беларуси, вот, как бы, как оно обычно бывает... То, что человеку беларускаму прыйшлося такі цяжкі шлях да той, каб асэнсаваць, што ён мае права, напэўна, можа і так. То есть, главный герой учебника по истории Беларуси – это магдебургское право. Те люди, которые пользовались... Не то. Просто, как бы, вот, если мы говорим про парламент, то это какой-то американский вариант истории. Все ж таки мы, вольная такая адносна краіна, і тэрыторыя наша ВКЛ, ехалі людзі з Еўропы, габрэяў шмат у нас жыло. У нас было, калі там
Канешне, здараліся пагромы, былі розныя рэчы, але ўсё ж такі людзі больш такой нармальнай энергетыкі, менш канфліктнай, я б сказаў. Таму веру, што все будзе окей. Калі вернуцца да творчых людзей, з гэтага вось пункту гледжання працы над фармаваннем грамадзянскай супольнасці і фармуляваннем, можа быць, нацыянальнай ідэі. От ўсё ж таки, на ваш погляд, нацыянальная гэта ідэя, калі вот зараз яна, я не ведаю, я пакуль що у вас не спытаўся, як вы лічыце, ўсё ж таки яна ўжо у нас ёсць, мы яшчэ, так бы мовіць, у пошуку, у намацванні. Калі у пошуку, то хто, на ваш погляд, яе павінен нам сфармуляваць? Яна фармулюецца на вуліцах, можа быць, была сфармуляваная падчас вот этих маршаў. Яна павінна сфармулявацца, я не ведаю, там, філосафамі, там, Акудовіч там разам з Мацкевічам павінны сесці. Гэта... Адзін скажа, я ёсць, другі мяне няма. Абсалютна здаровы, арганічны працэс. Ці ўсё ж такі вот творчыя людзі павінны. Вот Пётр Клюеў яе праспявае ў нейкай сваёй песні. Не факт. Уласным жыццём просто прыклад нейкі, а ўжо творчасць яна як бы можа быць на розных мовах, а месіянства такое ўжо несці. Можа, нехта так, нехта не. Але я ўсё ж такі аптымістычнага такога погляду. Я мяркую, што хто? І у тым ліку масы, у тым ліку інтэлігенцыя, у тым ліку усе, хто як можа. І калі гэта шчыра ідзе ад сэрца, а ў людзей гэта ідзе шчыра ад сэрца, любоў да сваёй краіны, да колераў сцягу, да гісторыі, той, не савецкай. Все, яно перамагае. І гэта ўсё, гэта ўсе людзі. Звярніце ўвагу, што вялікая колькасць у інтэрнэце людзі пішуць, дуже смела пішуць. А яшчэ колькі людзей думаюць, яшчэ, канешне, прысутнічае страх, таму што войска, разумееце, усе гэтыя справы. Але зараз людзі тут ўжо больш свабодныя у Беларусі, чым раней. Гэта вялікая перамога. Таму ўсе, ўсё грамадства. Пётр, такое, можа, троху філасофскае пытанне. Я просто вот ваше бачанне, ці, можа, патлумачыце коротка, чаму менавіта зараз? Больш шырака, гады 2 таму я запрашаў на нашу праграму Алеся Разанова. І Алесь Разанов мне тады сказаў: ведаеш, Зміцер, я разважаю на тэмы, якія, вось, можа, актуальныя сёння. Бо ўся наша гісторыя рухаецца па коле. І калі браць кола, то тэма нацыянальнай ідэі зараз на сённяшні дзень, это было 2 гады таму, знаходзіцца унізе гэтага вось кола, такога колазвароту. Калі, кажа, кола павернецца, і оно стане наверсе, я прыйду, і мы пагаворым. На жаль, Алесь Разанов сышоў з жыцця, але ў мяне такое адчуванне, што вот і мы зараз прыйшлі да этой думкі, што кола павярнулася, тэма нацыянальнай ідэі зараз наверсе, але вот чаму вот менавіта зараз? Вот як так? Канчатковае асэнсаванне памылкі, якая адбылася ў 94-м. Рыба гніе з галавы. То як бы кіраўнік дзяржавы, як гэта ўсё, калі ёсць з гэтым праблемы, людзі, аказалася, наш беларускі геном церпіць, ўжо ўсё, не змаглі цярпець. Асэнсаванне таго, што адбылася такая вось цяжкая рэч, і яна зараз менавіта, ўжо ўсё, мы не хочам быць падманутымі, гэта ўжо занадта нас шмат падманваюць, і таму зараз гэта адбылося. А если бы в 1994 году белорусы тоже совершили бы ошибку, но совершили ошибку не с Александром Григорьевичем, а с каким-то более умным, более культурным. Могло быть горш, я разумею, але і зараз нелёгка таму вырашаць сітуацыю. Гэта уже, по-польску кажуць, гдыбанство. То есть это уже калі б, не ведаю, што сказаць. Де-факто адбылася цяжкая рэч. Вось людзі зараз просто бачаць, што хто узначальвае краіну. Яны просто не могуць у гэта паверыць, і таму... А 20 лет назад они этого не видели? Терпели. А вы уверены, что не терпели? Вот просто есть такая точка зрения, что як у беларусаў анекдоты ж не з пустога места прыдумляюць, як там павесілі беларуса, а праз 3 дні прыйшлі, а ён жывы. Як жа ж так?
Ну, спачатку ціснула, а потым прывык. Ну, Ну, так, я Может, думаю, они не что... терпели, может, они удовольствие получали. Потому что 20 лет терпеть невозможно. Ну, я хочу сказаць, што тую колькасць зноў ж такі рэпрэсій, якую перажылі гэтыя тэрыторыі, то я не здзіўлюся, што людзі такія цярпелівыя, таму што вельмі шмат гвалту адбылося над людзьмі тэрыторыі Беларусі ў сталінскія часы, ну і другая сусветная. Гэты маштаб па сённяшні дзень нават людзі, большасць людзей не асэнсоўвае, а гэта такі шрам на Беларусь. Дэ-факта з-за гэтага Беларусь магла бы быць найбольш анты, як бы, усходняй, але настолькі было панішчана шмат інтэлігенцыі людзей, што нават яна ўжо проста месцамі згубіла гэты ланцужок. А это поражение, ну, как бы вот этот удар по Беларуси. Первая мировая война, Вторая мировая война, сталинские репрессии, все это. А у вас не было такого ощущения, ну, не сейчас, а вот года 2 назад, что это, в общем, смертельное по поражению, ну, как бы как смертельное... Не, и, я ўпэўнены в ў общем, добрай восстановиться этот народ не пазітыўнай сможет. будучыні. Калі мы возьмем, напэўна, 80 нейкі там год 9 у гарадах беларускамоўных людзей было 0,00, ну зараз гэта можа будзе там 1%, ну 2. Да, зараз сітуацыя памянялася, калі І раней... Калі пабачыць у часе гэтую крывую, а праз 10 год гэта будзе 6%. А потым я бачу, што ў будучай Беларусі гэта будзе 30% беларускамоўных, 70 рускамоўных. Рэальная сітуацыя. Праз недзе там 40 год. І вось і культура выжыла, і будуць распавядаць, што мова амаль вымерла. Ну, я ўпэўнены, што у чэхаў такая была падобная праблема, што так фактычна была. Я думаю, што гэта вось шлях такі нармальнага адраджэння. Мы ўжо, як бы, все існуем. Бачыце, мы ж зараз размаўляем. Все круто. Мы нікому вже нічога не... Там, напрыклад, чаму я адпусціў? Я займаюся больш зараз рок-н-ролам і іншымі рэчамі. Бо я ўпэўнены за будучыню. Я несу беларускую мову. Мои дзеці несуць беларускую мову. Все, я уже як грамадзянін сваю справу зрабіў. Мне за гэта эго маёй нацыянальнасці ўжо не перажывае, не хвалююся. Я як бы сваю справу зрабіў, я ўпэўнены ў пазітыўным. Я хочу жыць. Просто не толькі займацца мовай, а яшчэ іншымі рэчамі. І гэта файна, калі ты просто несеш сваю мову без момантаў, што як бы, вось глядзіце, я па-беларуску размаўляю. Не, гэта просто несе фарбу прыгажосці жыцця. У меня вот еще вопрос был. Тут как бы я слежу за финскими медиа, но по-фински я не читаю, там у них очень много на английском есть. И вот из последнего там большой скандал, большая дискуссия. Мэр Хельсинки, столицы Финляндии, сказал, что, в общем, Финляндия небольшая страна, 5,5 миллионов человек, и им все, что, вся экономика Финляндии, она зависит от наукоемкого производства, так это называется. Да, в общем, от специалистов высокого уровня. В Финляндии отличное образование, Так. но несмотря на ее отличное образование, несмотря на то, что университет Хельсинки он в сотне лучших на этой планете, им все равно не хватает специалистов. Так. И поэтому им нужны специалисты со всей планеты. Так. А финское законодательство, оно довольно суровое в отношении языка. Хочешь работать в Финляндии, выучивай финский язык. Финский язык выучить сложно. И мэр предложил, что, в общем, как бы вся страна говорит на финском, а Хельсинки, как столица, будет говорить на английском. Ну, то есть мы будем перестраивать нашу столицу, бюрократию, вывески. Яны ўжо могуць сабе гэта дазволіць. Таму што... На английский язык. Вот для Так. вас, вот, если Минск... Да, калі передача- рознае можа адбыцца ў будучыні. Зараз Беларусь праходзіць этап асэнсавання свайго я. І для Калі ва- я асэнсо будзе, то можна хоць і нямецкамоўнае ўвадзіць гарадкі. Ну, то бишь... То есть если такой вот как бы мэр будущий, Слушайте. избранный мэрка Минска решит, что, в общем... Так, але гэта яшчэ такія будучыя праблемы. Нам трэба зараз вырашыць Но вот больш. сейчас вас актуальная. такая проблема не смущает. Я упэўнены гістарычна, улічваючы, што беларусы білінгвістычныя. І заўсёды так было, і з часоў ВКЛ у нас была дзяржаўная мова не толькі старабеларуская, но і нямецкая, лацінская. Полілінгвістычнасць гэта наша такая дамінантная рэч, і файна вывучаць абавязкова і ангельскую мову на высокім узроўні, і гэта, безумоўна, без гэтага нікуды, канешне. Апрыёры просто. Тым не менш, ведаеце, Пётр, я прыгадываю там часы от 89 і пачатак 90-х, калі вось пачаўся гэты ўздым адраджэння незалежнасці, я памятаю канцэрты, якія ладзіліся там каля опернага тэатра, у скверы Янкі Купалы, калі выступалі выключна беларускія выканаўцы. 98% на беларускай мове. І збіралася
ну, десятки тысяч людзёў. Так, 91, 92, 3, 4 год. І тады любы канцэрт беларускага выканаўца ў любой зале збіраў аншлаг. Я прыгадываю канцэрты у Ліса, Мроі тады, потым НРМа, Касі Камоцкай з новым небам, Крамы, там іншых гуртоў. Конечно. Все было. Потым пачалася вот эта лукашызацыя ўсяго, забароненыя гурты, і вот выкінулі з тэлебачання, з радыё, адусюль, і цягам часу прыйшлі сюды розныя там шафуцінскія, вот гэтыя міражы, усе гэтыя там усе астатнія, пераважна расійскі вось гэты шоу-біз. Так, конечно. І на сёння што мы маем? Фактычна нават сёння, калі мы назіраем уздым цікавасці да свайго нацыянальнага, да беларускага, ўсё адно вось гэта ёсць, адсочваецца, не прайшло яно, не смаглі мы. Як доўга, як цяжка нам давядзецца выціскаць з сябе ўсё. І вось гэтае засілле іншай там, ну, найперш рускай гэта будзе культуры. здаровы... І лукашызма, і вот нігілізма палітычнага, вось гэта ўсяго. Ну, гэта час. Так, час. Прыйдзецца расці колькі, не ведаю, но гэта десятигоддзі. Але я ўпэўнены, што гэта пераадолеецца, таму што пазней у перспектыве, конечно, в Беларусі будуць нармальныя свае камерцыйныя тэлеканалы, іх будзе, можа, нават там 30-40. Людзі будуць прыемна ўражаныя, што, аказваецца, можа быць так, і ў тэлевізоры можа быць нейкая там альтэрнатыўная думка, але хоць зараз разумеем, што эпоха інтэрнэта, і ўсё гэта, напэўна, у такі больш шлях пойдзе. Але людзі, я думаю, некалькі дзесяцігоддзяў. 30, можа, 40 год. А яны ёсць у нас? На фоне таго, што адбываецца, і пагрозы паглынання Беларусі? Ёсць. Усё ж такі неадваротныя працэсы адбыліся. Я ўпэўнены, што ніхто... Ну, людзі ў Расію ездзяць, разумеюць, што такое Расія па ўзроўні жыцця. І людзі нават проста толькі па матэрыяльныя каштоўнасці. Нават калі не маючы духоўных, зразумеюць, што, ну, у Еўропе неяк так больш. А сёння не в Россию, а в Москву ездят. Ну, гэта іншая. А яны таксама разумеюць, што гэта іншая краіна, гэта не Россия. Ось. А смотрите, давайте так, вот последний вопрос. Вот эти люди, которые продолжают и сейчас, год спустя, поддерживать Лукашенко, когда это такие маленькие отсотки, например. Ну, я не уверен, что маленькие. Нет, ну, если бы он был совсем ничтожный, Александр Григорьевич бы исчез. Я думаю, что не думаю. какие-то там... И он не может гэтага зрабіць. Окей. Я к тому, что вот потом появится какая-нибудь партия вот бывших сторонников Лукашенко. Розная. Может быть так. А какая она будет? Это будут коммунисты. Родина. Партия Родина. Нешта ў такой, напэўна, стылістыцы, але я не прагназую больш за 3% падтрымку. Ну, можа, 5. Канешне, папулізм моцная рэч, але ў яе з'явіўся вораг інтэрнэт, як бы так. Все обычно говорят, что популизм, наоборот, в интернете так, але ён живет. такі... Просто зараз капіталізм і жаданне быцця прыхожым. Раней, калі вось цікава, на гастролі ездзілі там у 90-е, Барнаул горад, ну, яны жывуць у беднасці, напрыклад, у Расіі, я нікога не хочу пакрыўдзіць, але... А зараз у Барнауле у ўсіх дзяўчат ёсць Інстаграм і Тік-Ток, іх уже не падманеш. Яны разумеюць, што ёсць прыгожае заходняе жыццё, Дубай, і уже гэты нумар не пройдзе. Ну что ж, Пётр, падсумоўваючы наш, как бы, вынік нашай размовы, ці падзеліцеся вы нацыянальнай ідэяй? Можа быць, тую, якую падслухалі на вуліцах Мінска падчас восеньскіх маршаў? Можа быць, самі сфармулявалі? Нацыянальная ідэя для мяне гэта перш за ўсё павага, любоў да маёй зямлі, культуры, дзе я нарадзіўся, дзе я рос. Гэта элементарная добрая энергетыка, жаданне быць у еднасці з той, як бы, гісторыяй, часткай культуры зямлі, дзе ты жывеш. І ты ў рэзанансе з ёй. Ты не маеш унутры хейта. У цябе ўсё ўкладзена ў галаве, што ты любіш сваю зямлю. Ты ідзеш па сваіх вуліцах, і ты напоўнены добрым пачуццём да гэтага ўсяго. І гэта стварае і добрую грамадскую атмасферу. Таму нацыянальная ідэя – это любоў да сваёй краіны, да сваёй культуры, да сваёй мовы, якая б там яна была, і вось гэта гісторыя. І проста рэзананс у экзістэнцыю з быццём на сваёй зямлі. А ў людзей у вялікай колькасці, праз, я казаў, перасяленне савецкіх часоў, у іх, ну,
Няма сувязі, напэўна, з нейкай гістарычнасцю, і нігілізм гэты вось прыводзіць да нейкага хэйту да сваёй зямлі, там, да культуры якой там. Але я пэўны, што і гэтыя людзі, напэўна, калі ім паказаць нармальны прыклад, яны змогуць і любоў пераможа. Я такі аптыміст, але вось так скажу. Калі коротка, любі Беларусь? Ну, у агульным, не толькі у фізычным, у метафізычным, ну, конечно, любіць свою... Скорее, Беларусь есть любовь. Ну, что-то такое. Ну, то есть, как бы любовь... Да свайго, павага. Калі ў цябе з сабой праблемы, як у цябе не будзе праблемаў з іншымі людзьмі? Калі ў цябе наладжаны стасункі з месцам, дзе ты жывеш, то ў цябе і з самім сабой, то ў цябе і з іншым, і са сваім, там, дзе ты жывеш. Ну, вось, такая лагічная сувязь. Любоў да свайго, да сваёй зямлі. Любі сваё. Ну, выдатная ідэя. Ну, у любым выпадку, там, дзе прысутнічае любоў, там ужо нешта будзе. Дзякуй вялікі, Пётр. У якасці падаруначка яшчэ з той беларускай зямлі, на беларускай зямлі зробленая, адтуль прывезеная. Фактычна, можна сказаць, без вельмі каштоўныя запасы заканчиваются. Залаты запас нашей программы. Дзялюся. От программы «Идея X», Еврорадио, крамы с национальным колоритом, Сымбальбай, на успамін и с подзякой за такую выдатную национальную идею гэты кубачак. Дякую вялікі, вау. Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, Пётр Клюев. Слухайте, глядите нас, любите и поважайте сябе, Беларусь, і гісторыю, і будучае гэтай краіны.